Футбол трэба глядзець і каментаваць са стадыёна. Сумненняў наконт таго, ці ехаць у Швецыю на моладзевы чэмпіянат Еўропы амаль не было. Футбольная вандроўка з праверанымі людзьмі – гэта цудоўна. Аўтамабільны марш-кідок з Мінска да польскага порта з мілагучнай назвай Свінаусція заняў крыху меней сутак. Адтуль праз ветраную Балтыку да шведскіх берагоў яшчэ ноч мы плылі на вялізным пароме. Стартавым пунктам нашага шведскага ваяжу значыўся Мальме, трэці па велічыні горад краіны Карлсона. Менавіта тут нашай зборнай было наканавана гуляць першыя два матчы групавога этапу моладзевага чэмпіянату Еўропы. We'll be right back.